Добрый день усім добрым людям. Вось навес для аўто і наш замоўца, ён набывае электракар сабе. Зразумела, сюды трэба паставіць вось такую трохфазную розетку, таму што электракар у яго мае магчымасць падсілкоўвацца з зарадкі 380 вольт 11 киловатт і трэба 380 працягнуць. І ўсё бы добра, але тут нічога няма. Таму трэба праз вось гэтыя металлоконструкции нейкім чынам сунуцца і прыходзіць да шафы, якая схавана ў гэтых кушчах. Вось тут стаіць старая шафа, але яна такая, па-першае, старага ўзору, па-другое, тут бачыце, што нарабілася павуціннае царства. Будзем усталёўваць вось такую нашу шафу, беларускую пластику, якая не ржавее. Абавязкова заб'ем контур зазямлення. Не контур, а комплект зазямлення заб'ем сюды. Поставим ахоўнае прыстасаванне, разраднік. І ўсё гэта мы зробім пры дапамозе вось гэтага цуда перфоратора. А потым кабель пойдзе ў нержавеючай трубе, якую мы зрабілі колер у цвет плота шэры, у нержавеючай трубе і нейкім чынам так. Ну, паглядзім, як атрымаецца. Усё вось гэта. Наперадзе ўся праца. Перад тым, як забіваць зазямленне, зняў накрыўку, і тут металічны короб завадскі. Паглядзеў, каб не трапіць шпрантом у кабель. Усё добра. Але адзіная заўвага вось па гэтаму металічнаму коробу. Ужо ён стаіць тут, мабыць, досыць даўно. Усё зроблена, каб адзін да аднаго падключалася, але ўсё роўна іржа бярэ сваё. Ну, а тут здаецца ўсё добра. Адзінае, што вось не загерметызаваныя гэтыя ўводы. Наш надзейны нямецкі камплект зазямлення оба. Зараз мы яго закалосім побач з гэтай шафай электрычнай. Старую шафу ледзь выдраў, прыйшлось выпіліваць з пляцоўкі. А гэта ўжо ў нас пляцоўка ніжняя ад новой шафы. Тут я зрабіў адтуліны, загерметызую. Гэта ў нас дазямленне. Гэта дазямленне у нас адказвае. Вось тут стаяць два хамуты аўтамабільныя і бронь. Бронь гэтых кабелёў мы зазямлім. Ну і старое дазямленне было якое на гэты короб металічны. І тут адтуліна пад будучы увод. Тут усё у нас файна, шчыльна. Зараз ставім зверху скрынку. Так выглядае усталёваная шафа. Вось тут збоку у нас ключик і дазямленне. 50 квадрат медь пайшло вось туды ў глебу. Што у нас тут? Ну, зразумела, хутчэй за ўсё відэанагляданне. Гэта ахова, якая пойдзе на лінію зарадкі аўто. Гэта аўтамат, які будзе дасілкоўваць. Гэта разраднік у нас ад перанапружання, ад маланкі і сварных працаў па суседству. Гэта у нас 50 квадрат медь ідзе з гэтага разрадніку. Сілкаванне прыйшло зверху, сілкаванне, і пайшло на хацінку, напрамую, без аўтамата. Аўтамат стаіць каля лічыльніка. Сын усталяваў розетку. Гэта італьянская розетка Скейм, фірмовая. Яна вытрымлівае 6 гадзін 32 амперы. Гэта добры паказчык. Яна вельмі якасная. У яе тут нержавеючыя вінты, крапленне, прычым ну, тут не бачна, но ось 0, і он по колеру адрозніваецца ад фазных. Ну і земля, зразумела. Тут экран, які шоў, кабель браніраваны. Экран абавязкова мы пасадзіў сын на корпус, каб было дазямленне. Усюды тут нарэзалі рэзьбы, замацавалі так добра. Тое самае з крапленнямі для самой зарадкі і крапленне для пісталету. Усё надзейна на вінты. Просто так гэта не адарвецца і не вырвецца. Так выглядае наша зарадка. Тут розетка, сама зарадка. Гэта пістон, які ўстаўляецца ў аўто. І ў гэтай квадратнай трубе ідзе кабель на гэтую розетку. Браніраваны 5х4 медны. Так выглядае увод нержавеючай трубы ў шафу электрычную. Там усё заземляно, як сам кабель, экран яго, так і вось гэта труба нержавеючая. Нержавеючая труба вось прыйшла
по огороде сюды. Тут яна нурнула у опору. Тут абавязково заземление так само. Там у нас была техничная отулина. Здесь, как просунуть бронированный кабель. В этом месте мы прошли праз каркас. И тут уже металличный кабель-канал. И он пошел у нас до наступной опоры. Перескочили на гэты бок. Ну и тут, разумела, у нас розетка стоит, прыгажуня. И само крапление для усей нашей зарадцы. Зараз зарадка вось працуе, калі ласка. Я, до рэчы, яе ўключыў, просто я зняў скрапленне, бо не хапала даўжыні кабеля. Вось яна нам показывае 367 вольт, 15 ампер, 9,7 киловатта. Зараз паглядзім, што показывае аўто. У аўто зарадка ідзе праз перахаднік, бо гэта пісталет GBT пераменка, а у нас стаіць там Type 2 пераменка. Показания бортового компьютера троху розница. Там у нас показывает 9,8 киловатт зарадка отдае. Машина прымае вот зараз то 9, то 9,5 киловатт. Ну и хуткость, бачите, 52 километра на гадзіну можа даваць гэта зарадка. Все, праца зроблена. Подвядзем вынікі гадзінавай зарадкі электракара. Хоць за гадзіну працы яна завялася, кажа нам 10-11 киловатт при гэтых нязменных показчиках. Напружение туды-сюды ходит 369 вольт, было 340, 350, 15 ампер и 9,7 киловатта. Поглядим, что машина. Авто показывает, у яе было 71 отсоток, зараз 84 отсотки, 13 отсотков. Спынем зарадку. Спынили 13 отсотков. Ну, это амаль 11 киловатт. Амаль 11 киловатт. Усё сыходзіцца. Усё працуе добра, дакладна. Крыху нагрэлася зарадка, крыху нагрэўся кабель, але гэта ледзь-ледзь заўважна. Усім всяго найлепшага.